Па версіі следства, у кастрычніку гэтага года пацярпелай патэлефанавала невядомая дзяўчына, якая прадставілася супрацоўніцай арганізацыі па абслугоўванні дамафонаў і паведаміла, што ёй трэба замяніць стары чып. На падставе афармлення заяўкі ілжэспецыяліст папрасіла паведаміць ёй лічбавы СМС-код. Пенсіянерка выканала просьбу, аб чым неўзабаве пашкадавала. Праз паўгадзіны ёй сталі тэлефанаваць нібыта супрацоўнікі праваахоўных органаў. Жанчыну пераканалі, што спецыяліст па дамафонах выманіла ў ёй код для ўзлому асабістага кабінета мабільнага аператара, што нібыта прывяло да ўцечкі персанальных дадзеных. А гэта пагражае афармленнем крэдытаў і выкарыстаннем банкаўскага рахунку для фінансавання ўзброенага канфлікту. Затым распачалася працяглая эпопея з выкананнем настойлівых указанняў махляроў. Жительница Гомеля выполнила все необычные задания, несмотря на большие сомнения и предостережения работников риэлторской компании. Мошенники искусно опровергли все ее опасения. Пенсионерка продала квартиру за $45 тысяч и за вычетом услуг риэлтора передала деньги на улице якобы сотруднику Нацбанка. Курьером оказался молодой человек из Минской области. В ноябре он сам стал жертвой телефонных аферистов. После психологической обработки парень перевел им 9 тысяч кредитных рублей и согласился на сотрудничество. Молодой человек был уверен, что помогает правоохранителям. По заданию куратора он отвез деньги гомельской пенсионерки в Москву. Следчыя ва ўзаемадзеянні з супрацоўнікамі міліцыі устанаўліваюць асоб, якія маюць дачыненне да злачынства.